Сустрэча прадстаўнікоў таварыства «Акумулятарны альянс», навукоўцаў Інстытута прыродакарыстання і грамадскай групы ініцыявана кіраўніцтвам завода. Улічваючы рэзананс, які ўзнік вакол прадпрыемства, жадаючых запрасілі больш дэталёва пазнаёміцца з работай будучай вытворчасці. А таксама прадставілі праектныя лічбы па экалагічных паказчыках. Згодна з прадстаўленай інфармацыяй, завод знаходзіцца на бяспечнай адлегласці ад жылых дамоў, а максімальны выкід свінца складзе не больш за 17 кг у год. Прадстаўнікі грамадскасці не пагадзіліся з тым, што завод можа быць бяспечным, а прадстаўленую інфармацыю палічылі даволі спрэчнай. Пасля прэзентацыі і дыялогу прадстаўнікоў грамадскасці запрасілі ў цэх. На дадзены момант на акумулятарным заводзе этап пусканаладачных работ. Гэта індывідуальнае комплекснае апрабаванне як абсталявання, так і газаачышчальных установак. Мяркуецца, што такі этап працягнецца больш за 2 месяцы. Первый этап пусконаладочных работ – это настройка и вывод на штатный режим работы технологического оборудования газоочистных установок. Это где-то займет нам 2-3 недели. И далее мы будем приглашать уже Центр аналитического контроля за мониторингом источников выбросов, мониторингом выбросов. Это где-то займет у нас 1,5 месяца. Подтверждение выбросов и проектных показателей на всех источниках выбросов. Вот это сейчас приоритет, это наиболее значимый в судьбе этого завода. На думку прадстаўнікоў грамадскасці, завод з'яўляецца небяспечным для жыхароў прылягаючых тэрыторый, нават на этапе пусканаладачных работ. Як падкрэсліў брастаўчанін Роман Кісляк, любая колькасць выкіду свінца уяўляе пагрозу для здароўя людзей. Мяркуе, што стаўленне жыхароў наконт таго, быць заводу ці не, можна вырашыць на мясцовым рэферэндуме. Сейчас мы подали в Брестский райисполком формулировку вопроса, чтобы они высказались, может ли быть с такой формулировкой быть проведен референдум. И необходимо, чтобы они посоветовали с управлением юстиции Брестского облисполкома, и после этого мы проведем собрание и будем регистрировать инициативную группу. В Тельминском сельсовете более 30 человек, по городу Бресту более 80 человек. Вот есть 2 инициативные группы. У сваю чаргу кіраўніцтва акумулятарнага завода падкрэслівае, калі маніторынг пакажа, што выкід небяспечных рэчываў у атмасферу перавышае агучаную норму, вытворчасць працаваць не будзе. Пры выкананні ўсіх неабходных паказчыкаў увод завода ў эксплуатацыю магчыма ўжо на пачатку 2021 года. Падобныя ж сустрэчы з грамадскасцю мяркуецца зрабіць традыцыйнымі, каб знаёміць усіх зацікаўленых з работай прадпрыемства. Вераніка Якавец, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брест».